Збіццё верталёту Лукашэнкі? Што адбываецца і ці магчыма? Тэрміновы указ пра смерць кіраўніка краіны і прызначэнне спадкаемца. Лукашенко падпісаў і запісаў відэа на ўсялякі выпадак. Чаму ён цяпер баіцца ўласнага верталёта? Трагедыя ва ўладзе ў адным кроку ад яе. Пакуль Лукашенко знаходзіўся ў паветры, ў неба ўзняліся расейскія дроны, а на памежжы раптоўна з'явіліся украінскія дыверсанты. Вілы, салома і міннае поле ў цялятніку. Дыверсія пад самым носам Лукашэнкі. Такога пляўка ў твар ён не чакаў. Дыктатар ледзь не падарваўся. Пакуль Трамп калашмаціў рэзідэнцыю Хамінеі, Лукашенка з вілкамі ў руках калашмаціў салому пад Лагойскам. Квіток на канцэрт Кабзона. Хто наступны? Мілошавіч, Каддафі, Чавес, Хамінеі. Ці ёсць пракляцце дыктатара? І чаму Кім Чен Ын трымаецца ад Менска далей, чым ад Вашынгтона? Лукашенко заліваў Пуціну пра мільёны беларусаў, якія мараць жыць у Расіі, а ў выніку дамогся толькі дадатковай электрычкі да Смаленску. Чаму Крэмль прымусіў саюзніка чакаць паўдня ў прыёмнай і як Лукашэнку паказалі язык у Крамлі. Грыша Заронак і ягоная няспраўджаная любоў – гэта смешна. Вясна прыйшла, распусціліся коцікі, а разам з імі і галоўны прапагандыст краіны. Гэта, ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Вітаем вас, шаноўныя гледачы. У эфіры «Прабел». На мінулым тыдні адбылося вельмі шмат падзей, на некалькі праграмаў хопіць. Таму спынімся на самых галоўных, важных ды цікавых. Лукашэнку за мінулы тыдзень была не адна нагода напалохацца. Не паспеў ён паляцець у Маскву, як аднекуль, як чорт з табакеркі выскачыў расейскі дрон. І стаў кружыць над Гомлем, другім па велічыні горадам краіны. Прыйшлося нават сваю авіяцыю ў неба падымаць. Мала таго, што расейскія дроны бадзяюцца ў небе як у сябе дома, дык тут яшчэ украінскія дыверсанты гаспадараць у яго памежжы. Сістэму навядзення расейскіх дронаў нейтралізуюць. А тут яшчэ сябар Дональд улез у Іран. Як тут не непакоіць? А трэба ж будзе ў берасці ляцець. Сёлета ж юбілей пачатку вайны. Як жа ў Брэсцкай крэпасці без яго? Что такое Брест, мне вам не рассказывать. Для меня он тоже родным когда-то стал. Очень люблю этот город. Может быть, и меньше бываю, чем в каких-то других. Хотя стараюсь не обижать, посещаю Брест. Буду и в этом году. Чакайце, як жа ляцець? Тут і Польшча побач, і Украіна недалёка. Дык што той Брэст? А сяўба, ён жа прывык на верталёце насіцца па ўсёй краіне, а тут якія дыверсанты прасочацца праз мяжу, пульнуць па яго верталёце дронам, і ўсё. Скажуць, як Пуцін некалі. Нас там не было, мы нічога не ведаем. Ды і беглыя ніяк не супакояцца. Некія там палкі ды харугвы ствараюць. Ды што там беглая? Вунь у Калінінградзе, які Лукашенка лічыць сваім, пачалі беларускую рэкламу зрываць. Кажуць, што так змагаюцца з замежным імпартам. Ці гэта намякаюць, каб хутчэй далучаўся да Расіі, а то далучаць без яго. Адзін толькі Грыша, як дуб, стаіць за яго супраць усіх ворагаў. Бейся, священный Иран! Против тебя режим Эпштейна, педофилы-сатанисты. Это тот самый антихрист Даджаль. Но благородный Аятолла ведет свой народ в бой. И все мы во всем мире сегодня говорим «Аллаху Акбар!». На сустрэчы з мурманскім губернатарам, ужо амаль сваім калегам, бо як яшчэ назваць Лукашэнку, як не губернатарам Беларусі, у вачах Расіі ён хіба такімі ёсць. Дык вось, на сустрэчы са сваім калегам ён паведаміў. Мне сегодня сообщили, что там в годы Великой Отечественной войны воевал наш классик Иван Шемякин. Я и не знал до сих пор, ну вот же нашли. Так Лукашенко яшчэ не ведае, што ў Іране ў часы вайны ваявалі Пімен Панчынк і Андрэй Макаёнак. Так можа зараз сабраць дэсант з вуліцы імя Макаёнка ды адправіць іх у Иран? И, конечно, за эти преступления виновные американцы и Израиль должны будут понести справедливое наказание. И я думаю, что возмездие будет. Як пабачаць ворагі Азаронка разам з Дзермантам ды Шпаковскім, дык адразу разбягуцца, і ракеты ім не дапамогуць.
У той самы дзень, калі амерыканцы разнеслі лідара Ірану Хамінеі, Александр Лукашенко бавіў час у цялятніку пад Лагойскам, дзе разнес сваіх чыноўнікаў ва ўзорнай гаспадарцы Нястановічы Агра. Одна из лучших ферм. Ну я же вижу, что тут соломы набросали перед моим приездом и опилок. 31 год паказуха деда не турбавала, а ў гэтым годзе ён зусім разышоўся. Скажи, что тебе надо. 2 пистолета, 3 пулемета, 6 военных, милиции завтра будут. Чыноўнікі толькі вачыма лыпалі ад шоку. Адныя каровы не рэагавалі і спакойна адпачывалі. Але нават тут Лукашенко знайшоў падвох. Отдыхают, потому что они в говне здесь стояли. Потым самаабвешчаны пераключыўся на корм, які як сабака абнюхваў, а ўслед за ім і міністр сельскай гаспадаркі Юрый Горлаў. А калі б гаспадар усяе Беларусі гэты корм есці стаў, Юрый Миколаевич, вы б таксама тое ж самае зрабілі. А вы, шаноўныя гледачы, як лічыце? Пішыце ў каментарах. Ну да. Пасля Лукашенко паказаў усім сваю ззаду лысіну, заглядаючы, дзе ж цяляты на суперсучасным айчынным цялятніку спяць. То ў лядоўню залез. Ну, мы распавядалі ўжо, што яго цягне да ўсяго холодненькага, каб на малодзіва паглядзець. Не обязательно. А, ты собираешь здесь молозиво от любой скотины, от любой коровы. І нават не ўтрымаўся, засунуў палец у рот цяляці. Данной температурой каждому вводится. А што вы думалі? Лёгка ў Маскву з працягнутай рукой ездзіць? Ледзь з машыны вылазіць, каб потым твой дрэнны стан здароўя расійскія журналісты адмыслова падкрэслівалі? Яшчэ ж прыйшлося патрэсціся ў самалёце. А памятаеце, Макей таксама тросся ў такім грузовым самалёце перад тым, як усё адбылося. А ў той жа момант у небе, калі Лукашенко таксама быў у небе, кружлялі расійскія беспілотнікі. Адзін з якіх палохаў гомельцаў і ў выніку быў збіты. Гомель падает, смотри. Блядь, прям в город летит. А магчыма ж будзе і збіццё самалёту Лукашэнкі ці верталёту, як мы распавядалі раней. Дарэчы, у адным з папярэдніх выданняў пра Белу мы ўжо казалі пра тое, што Лукашенко баіцца лётаць блізка да мяжы з НАТО у Берасцейскай вобласці, вельмі даўно туды не прыязджаў. Таму адзін толькі шлях у Маскву, і пасля прылёту ў Маскву ён зараз паказальна быў вывучаны Крамлём. А менавіта яго прымусілі чакаць паўдні, пакуль яго да Пуціна дапусцілі. Пуцін, можа, і спаў, можа, і штосьці іншае рабіў. Вось ён кошт жадання паляцець на Раду міру ў Вашынгтон да таварыша Дональда, нашага Трампа. Лукашэнку прыйшлося адбрэхвацца, і ён пайшоў ва ўсе цяжкія. Стаў заяўляць, што ўсе беларусы толькі і мараць пра тое, каб у Маскву з'ехаць. У нас огромное количество, миллионы белорусов поехали в Москву. Мільёны? Чуеце? Колькі менавіта з 9 мільёнаў беларусаў? Ці 8 ўжо? Ці ён мае на ўвазе з улікам новых афрабеларусаў, аднаго з якіх і паказалі у Нястановічах? Мы приглашаем людей, или кто хочет у нас остаться, семейных. Мать, отец, детки. Это уже надежно, и никогда проблем нам создавать не будут. Але ж Пуціна з прэм'ерам Расіі Мішустінам такімі байкамі не праймеш. Яны самыя яшчэ тыя казачнікі. Лукашенко уцяміў і пайшоў далей. Белорусы в Европу вообще не едут. Все едут на восток, меньше, конечно, в Китай, больше в Москву, в Российскую Федерацию. Вообще. Толькі вонь з горадні дадатковыя рэйсы ў Варшаву чамусьці запускаюць. Пустыя хіба. Паспрабаваў Крэмль падкупіць і тым, што быццам бы ўсе з Расіяй хочуць у адным саюзе быць, у тым ліку Иран. Сегодня Иран, не сегодня, а где-то полгода тому назад, также хотят такого сотрудничества. Гэта ён так заліваў за 2 дні да таго, як гэты самы Іран пачалі бамбіць Ізраіль з ЗША. І дапамагло Ірану сяброўству з Расіяй? Ці, можа, Мадуру дапамагло? Поэтому вероломное нападение Израиля при поддержке Соединенных Штатов Америки на Иран нам
понятно и неприемлемо. А калі ж Лукашенко ўбачыў, што казкі гэтыя не прабіраюць крамлёўскіх гаспадароў, прымяніў забаронены прыём, публічна агучыў праблемы. І гэта ж у 30-ю гадавіну іхнай саюзнай дзяржавы. На данный момент выполнено только 40% отраслевых мероприятий. 125 из 310. Не дапамагло, і ў выніку Лукашенко дамогся толькі большай колькасці з красавіка чыгуначных рэйсаў з Віцебску да Смаленску, сапраўдная саюзная дзяржава. Правільна, трэба ж рыхтаваць глебу для вяртання роднай Смаленшчыны, як кажуць. І вось менавіта пасля адлупу ў Маскве Лукашенко вырашыў адвесці душу ў профилактории. Я почему приехал сюда специально? Это, как мне губернатор доложил, и министр даже это знает, это такой образцово-показательный телятник профилактории. Але выйшаў не ў тыя дзверы, і тут панеслася, пабачыў на ўласныя вочы безгаспадарлівасць нават на ўзорнай гаспадарцы. Выйдем, посмотрим, как у него с тыльной стороны. Вычистила она за ночь или нет. Ну вот, я вижу. Алексей Иванович, порядка у нее должного. Терпимо, конечно, зима, я понимаю, тут весна, но нет у него того порядка, который должен быть. Культура производства. Совершенно верно. Аказалася, што міністр Горлаў можа не толькі сіла снюхаць. Нина мне принесет. Гэтыя кадры сапраўдны цымус пабудаванай цягам 31 года Лукашэнкам у Беларусі сістэм. Пакуль Трамп калашмаціў Іран, Лукашенко калашмаціў салому, а заадно і сваіх чыноўнікаў. Пра што дзед думаў, калі разграбаў салому і адкрыў схаваны пад ёю пласт снегу. А где-то в это время так разграбают обломки, як я эту солому, чтобы найти то, что осталось от аятоллы. Все-таки жалко человек. Хороший был. Столько крови этим америкосам попил. Да и у своего народа тоже. Что скрывать? Тут мне далеко еще. Может, поэтому сейчас ищу я, они ищут, что осталось от меня. Ведь разбомбишь резиденцию Хамини, так ему и дворец могут. Что им стоит? Ды яшчэ разам з ім у адным з пакояў і любімым умкаю. Что, нельзя было снег убрать? А так спрабаваў зразумець, што там пад саломай. Можа, думаў, нейкі клад сапраўдны. Можа, нафту прарве. Не дзіва, што ад такіх непрыемных думак ледзь не шпурлянуў вілы ў кіраўніка Мінскай вобласці Алексея Кушнарэнку. Але агароджа затрымала. Это тебе наука. Драть их надо, как Сидорову козу. Але ж во як бярэцца за вілы. Баіцца, што і народ за вілы неяк возьмецца да яго падсадзіць. Дык і так дзярэці ўжо столькі гадоў. Але знайшоўся той, хто за ўсе гэтыя кпіны адпомсціў Лукашенку і здзейсніў дыверсію ў яго пад самым носам. Боюсь даже туда залазить, не дай бог, еще и там у тебя это. Вось ён сапраўдны партызан, чыю акцыю ў выніку выразалі. Аднак і Кушнарэнка, і Горлаў, і нават афрабеларус такое не забудуць ніколі. На Лукашенку наклалі. І гэта былі не санкцыі. Што тут скажаш? Весялуха. Дарэчы, менавіта пад такой назвай прадаецца вёска на мяжы з Літвой. Бярэм? В Беларуси за копейки продают целую деревню, и название там говорящее – Веселуха, что в Поставском районе. Усяго 10 000 долараў, і вёска вашая. Або нашая, можам скінуцца. А то што, толькі Лукашенку можна вёскамі валодаць. Пабудуем там усяго свайго. Ну вот такой бардак у нас везде. Лукашенко спрабуе нешта змяніць, але традыцыйным для сябе спосабам. Тасуе сваіх чыноўнікаў, прызначае новых сілавікоў, і ў гэты няпросты час. Непростой не потому, что тут нас окружают разного рода прохиндеи от политики и в военном отношении наши соперники. Не сказать, если жестче. Сапраўднага прахіндзея ад палітыкі Лукашенко штодня ў люстэрку бачыць, калі яшчэ ў яго глядзіць, пакуль яму валасы да лысіны прыклейваюць і вусы фарбуюць. Як вы лічыце, пішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна. Большага прадзісвета, чым Лукашенка, мне здаецца, цяжка знайсці. Памятаеце, як ён падпісаў указ на выпадак спадкаемцы, хто будзе наступным, калі ён памрэ. І вось такі ж указ нядаўна падпісаў Алі Хамінеі, вярхоўны духоўны лідар аяталла. Ну и что в вынику зим сталося, мы все ведаем. Это человек не военный, нацеленный на защиту своего народа и своего государства. Поэтому для меня
абсолютно неприемлемо то, что произошло с ним, с его семьей, и еще хуже с его женой, которая умерла от ран. Але ж апошнім часам у яго менее сяброў, а новых нешта не з'яўляецца. Ці не так, Зміцер? Так, засталося яго іх няшмат. Хіба ўжо на пальцах адной рукі пералічыш. Можа, якое пракляцце ёсць для тых, хто вельмі зблізіцца з Лукашэнкам? Бо ўжо колькі сябрукоў адправілася слухаць канцэрт Кабзона. Так, глядзіш, і ў Лукашэнкі з'явіцца білет. Вот билет на балет, а у райбілета нет, так скажа Лукашенко. Ці можа на балет вядомы, які запускалі? Ну так, Лебядзінае возера. Давайте узгадаем, колькі ўжо сябрукоў Лукашэнкі сталі аматарамі творчасці Іосіфа Давыдавіча. Першым, кого згубіў Лукашенка, быў хіба кіраўнік Югославіі Слободан Мілошевіч. Малады Лукашенка туды лётаў ледь не пад бомбамі НАТО, ціснуў руку Мілошевічу, наведваў шпіталі, пазіраваў перад камерамі, амаль як брат па зброі. Але Слободану гэта падтрымка дапамагла як мёртваму кадзіла. Злыя языкі казалі, што Лукашенка там ратаваў не Сербію, а свае першыя сур'ёзныя грошы. Грошы, магчыма, і ўратаваў. А вось Мілошевіча не. Той памёр у гаагскай турме. Хаця Мілошевічу яшчэ пашанцавала. Смерць яшчэ аднаго сябрука была куды больш страшнай. Муамар Кадафі скончыў так, што ўрок убачыў увесь свет. І гэта вельмі ўразіла Лукашэнку. А ён жа калісьці з захапленнем прызнаваўся. Я никогда не думал о том, что мне придется с вами встретиться спустя 1,5 десятка лет. И вот сегодня вот эта юношеская мечта свершилась. Прайшло 15 гадоў пасля смерці Кадафі, і шанец з ім сустрэцца ў Лукашэнкі з'явіўся зноў, каб ужо не разлучацца. Больш пашанцавала Бакіеву з Януковічам. Абодва ўцяклі з грашыма. Аднаго прытуліў Лукашенка, другого Пуцін. Як і яшчэ аднаго калегу па дыктатарскім клубе, Башара Асада. Але гэта ўсе былі партнёры па цеху. А вось з Уго Чавесам у Лукашэнкі было нешта падобнае да сапраўднай дружбы. Яны нават братамі адзін аднаго называлі. Я уезжаю от тебя твоим братом. Спасибо. Нормально. И в моем лице у тебя тоже есть настоящий брат. Калі Пуцін вырашыў крыху прышчаміць Лукашэнку, менавіта Чавес даслаў некалькі танкераў нафты з іншага канца свету. Кажуць, за іх дагэтуль не разлічыліся. Ды і з кім разлічвацца? Чавеса ўжо няма. Падчас яго смерці ўся Беларусь па загаду Лукашэнкі на 3 дні застыла ў жалобе. А вось з Мадурам у яго адносіны так добра не склаліся. Тым не менш сустракаліся. І на табе Трамп узяў і выкрыў, як Іван Царэвіч Васілісу. А вось Алі Хаменеі пашанцавала менш. Ці больш, як паглядзець, той адразу накіраваўся на сустрэчу з Аллахам. Дык можа сябраваць з Лукашэнкам дрэнная прыкмета? Можна згубіць уладу, можна грошы, а можна і жыццё. Карэйскі дыктатар Кім Чен Ын, здаецца, это адчувае. Таму і трымаецца на дыстанцыі, нягледзячы на ўсе заляцанні. І сапраўды, навошта яму такая дружба, калі ў яго ёсць атамная бомба? А з Беларусі ядзерную зброю вывелі. І гэта Лукашенка так і не дараваў Станіславу Шушкевічу да канца яго жыцця. А як жа Пуцін, спытаеце вы? Чвэрць стагоддзя сябруючы хоць бы хны. А таму што няма паміж імі дружбы. Ёсць разлік і іерархія. Котлеты отдельно, мухи отдельно должны быть. Лукашенко марыў пра маскоўскі пасад. Ездзіў па Расеі, агітаваў супраць Ельціна, ужо прыміраў шапку Манамаха. Нават чамадан стаяў гатовы да пераезду ў Крэмль. Але Ельцін прызначыў пераемнікам Пуціна. І Лукашенко так і не дарваўся да ядзернай кнопкі. А так хацеў. Таму і цягне яго зараз да Трампа, бо ў Трампа кнопка. А ў Лукашэнкі бязмежная ўлада ў асобнай краіне. Але, як кажуць у Беларусі, бадлівай карове бог рог не дае. Пакуль Трамп вырашае лёсы цэлых краін, Лукашэнку даводзіцца калупацца з вілкамі ў гнаі пад Лагойскам і паскудзіць з-пад цішка суседзям. Зміцер Лупач, прабел. Іран таксама паскудзіў, пакуль не надакучыў усім канчаткова. Вось і пляжыць зараз Ізраіль разам з США краіну. Але ж Лукашэнку Трамп хваліць. У нас добрыя адносіны, і гэта лідар, да якога я адчуваю вялікую павагу. З Беларуссю у нас вельмі добрыя адносіны, і мне вельмі падабаецца гэты лідар. З-за розніцы ў часе недзе сярод ночы прапагандысты Лукашэнку разбудзілі. Маўляў, паглядзі, цябе сам Трамп пахваліў, на цэлы месяц інфанагода будзе. Эх, не выспаўся Лукашенко, разнёс тады кароўнік, здаецца, на наступны ж дзень. А заснуў ужо задаволены, як кот паеўшы смятаны. А Трамп тым часам і даўбануў па Ірану так з-пад цішка, каб Лукашенко не мог дапамагчы, у сне быў. Гэта ён так яго ўсыпляе.
Хваліць, ну як кабанчыка перад тым, як закалоць. Спачатку яго паклічуць, палашчаць, ласкавых слоў пашэпчуць, за вухам пачухаюць, а потым бах! І ў самае сэрца. І лысіну пратруць. Вось і ў Лукашэнкі можа так атрымацца. Ці ён гэта прадчувае, недарэмна ж прызнаецца сваім чыноўнікам. Я вырос среди животных. Хаця б, можа, лепш ён рос усё ж такі сярод людзей. Можа, хоць больш па-чалавечы б да іх ставіўся, а то зусім распусціўся. Дарэчы, распусціўся не толькі Лукашенко. У Беларусі распусціліся і коцікі. Праўда, не тыя, што на вярбе, а самыя сапраўдныя коцікі. І не марскія. Да якія там коцікі? Каты! Тоўстыя каты, ці як там Лукашенко банкіраў называў. Сакавік прыйшоў, а каты вясну пачулі. Можа, і на Грышу Азаронка вясна паўздзейнічае. Яго сэрца, калі яно ў яго ёсць, вядома, растае з апошнім снегам. Бо ўсё ж быў час, раставала. Грыша фліртаваў не з кім-небудзь, а з дачкой Дугіна. Я ее сразу заметил в автобусе, она разговаривала то ли с какими-то итальянцами, то ли турками, то ли еще с кем-то, ну, не по-нашенски. Я такой подумал, блин, какая красивая француженка. Ну, и мы с Дашей, конечно, весь день разговаривали. А які саладжавы быў, хоць ты яго ў вушка кладі. Але маскоўская фіфа адрынула яго за ляцанне, а ў хуткім часе ёй дапамаглі адправіцца на канцэрт Кабзона. Можа, тут замешаная Грышава помста? А што, у камсамольцаў ды прапагандыстаў гэта з'ява амаль паўсядзённая. Вось былы функцыянер БРСМ Владзімір Цюхай атрымаў 17 гадоў калоніі за здраву дзяржаве. Ён спрабаваў шантажаваць беларускіх вайскоўцаў звесткамі пра іх інтымнае жыццё, каб выведаць сакрэтную інфармацыю і прадаць яе Украіне. КДБ вёў яго справу ў закрытым рэжыме. Раней Цюхай лічыўся заўзятым прыхільнікам рэжыму, удзельнічаў у праўладных акцыях і дапамагаў сілавікам, але ў выніку сам атрымаў адзін з самых жорсткіх прысудаў. І варта заслужыў. А Лукашенко можа накіраваць пачуцці Грышы на дачку Кім Чен Іна. Праўда, маладая яшчэ, але якая? Бацька ёй увесь свой ядзерны арсенал даверыў. Нават генералы перад ёй у струну выцягваюцца. І Грыша захапляецца, але і тут па ўсяму, відаць, не атрымаецца. Не карэец Грыша, хоць на прапагандзе не адну сабаку ўжо з'еў. Пакажа яму юная спадкаемца Іна язык, як Путін паказаў Лукашенку. Не проста высулупіў з рота, а тонка патроліў сябрука, як гэта ўмеюць у Крамлі, у выглядзе абеднага меню, дзе была і бульба, і язык. А вось свініны не было. Ці гэта велікодны пост, ці таксама Лукашенку тонка патролілі, маўляў, не хапае ў цябе ў Беларусі свініны, ад нас прыходзіцца завозіць. Вось жа крамлёўскія прыйдзісветы. Але пакінем пакуль крамлёўскіх. Беларусь чакае цэлая хваля махлярства. І, відаць, без гасцей з Расіі не абыдзецца. З 1 сакавіка па 30 красавіка па дамах беларусаў будуць хадзіць людзі і праводзіць даследаванне тэлевізійнай аўдыторыі. Кажуць, яны будуць з пасведчаннямі і ў адмысловых камізэльках. Дык ашуканцам такія зрабіць, як піць даць. Выглядаць, дзе ў чалавека ляжаць грошы, якія ёсць каштоўнасці, а тады чакай ужо іншых махляроў. Тым часам кампаніі «Пряны дом» уручылі сертыфікат аб рэгістрацыі рэкорду. Першай беларускай локшыны хуткага прыгатавання. Але чаму ім і чаму гэта важна? На тэлебачанні гэтым даўно займаюцца і вешаюць гэтую локшыну на вушы гледачоў. Таму лепш глядзіце прабел. Тут толькі самыя сапраўдныя навіны. Дзякуй, што былі з намі. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, дзяліцеся відэа са знаёмымі ды сябрамі. Да сустрэчы праз тыдзень.